Сёння раніцай з-за паведамлення аб падазроным прадмеце была ачэплена тэрыторыя ў цэнтры Брэста. Нагодай стаў званок ад брашчаніна на лінію дзяжурнай службы ўпраўлення ўнутраных спраў. Жыхар абласнога цэнтра паведаміў аб падазроным прадмеце, які ён знайшоў каля свайго прыпаркаванага аўтамабіля. На пазначанае месца выехалі службы аператыўнага рэагавання. 10:39 по телефону спецлинии 102 от владельца автомобиля поступило сообщение о том, что он, подойдя к своему автомобилю, обнаружил подозрительную коробку с торчащими из нее проводами. Незамедлительно по данному факту была направлена саперно-пиротехническая группа войсковой части 5526. Прибыв на место происшествия, взрывных устройств обнаружено не было. Это был муляж. В настоящее время устанавливаются обстоятельства происшествия, лица, причастные к якобы минированию данного автомобиля. Не менш трывогі ў прахожых у гэты ж дзень выклікала і абстаноўка вакол пінскага дома творчасці. Ачапленне вакол установы, эвакуацыя супрацоўнікаў, сапёрная тэхніка. На працягу ўсяго дня горад бударажылі чуткі аб тым, што будынак замініраваны. На шчасце, на самой справе ўсё аказалася інакш. Аднак не менш інтрыгуюча. На восточный общественный пункт охраны правопорядка и профилактики пришла женщина, которая, будем говорить, принесла с собой в пакете и добровольно принесла в пакете 4 предмета, которые визуально были похожи на тротиловые шашки. Ну, естественно, была вызвана саперная бригада из города Барановичи, которые приехали. На настоящий момент на месте происшествия работает следственно-оперативная группа, также назначена экспертиза. Галоўнае пытанне, што ж на самой справе ў апорны пункт прынесла пінчанка, выбуховае рэчыва ці не, пакуль застаецца адкрытым. Адказ на яго дадуць вынікі экспертызы. У любым выпадку добра, што жанчына гэта зрабіла, кажуць праваахоўнікі. Якраз зараз у вобласці праходзіць чарговая спецаперацыя «Арсенал». Яе задача – выяўленне і прафілактыка злачынстваў, звязаных з незаконнымі дзеяннямі ў адносінах зброі, боепрыпасаў і выбуховых рэчываў. Толькі за першы дзень спецаперацыі супрацоўнікі міліцыі рэгіёна канфіскавалі 7 паляўнічых ружаў, 2 газовых пісталета, звыш 400 патронаў і нават ствол ад кулямёта і артиллерийский снаряд. За первые 3 дня сотрудниками Пинского ГУВД было привлечено к административной ответственности 5 граждан, которые нарушили правила хранения охотничьего оружия. Также добровольно сдано на уничтожение зарегистрированных 1 гладкоствольное охотничье ружье и 2 газовых пистолета, а также 2 охотничьих ружья, которые не зарегистрированы в установленном на то порядке. По данным фактам проводится проверка. ДАІ падчас аперацыі «Арсенал» правярае транспартныя сродкі. На прадмет правозу зброі па адзінай базе праводзіцца праверка правапарушэнняў. За незаконны абарот зброі, выбуховых рэчываў і боепрыпасаў установлена крымінальная адказнасць. Між тым, асобы, якія добраахвотна здадуць зброю, ад адказнасці вызваляюцца. Інфармацыю аб незаконным захоўванні зброі, боепрыпасаў, выбуховых рэчываў можна паведаміць па тэлефонах даверу, аддзелу ўнутраных спраў або па тэлефоне 102. Аліса Грыгарчук, Марыя Кобец, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».